Так, уключено? Пошел запись. Все чуваць выдатна чуваць. Добре, пошло. Супер. Вы слухаеце «Без доктара навук не разабрацца», дзе Алесь Краўцэвіч і Юля Краўцэвіч суправаджаюць вашу дарогу, трэніроўку, прабежку ці філіжаначку кавы з гісторыямі і гісторыяй Беларусі. Вось мы ўжо паціху падбіраемся да фіналу серыі «Чаму Беларусь такая не беларуская?». У гэтым 5-м эпізодзе мы гаворым аб нацыянальнай агітацыі, другім этапе ці так званай фазай Б у беларускім нацыянальным руху. Вось фаза Б — это нацыянальная агітацыя. Мы говорили ранее, что Так. есть фаза А. Фаза А — это вывучэнне той групы, той супольнасці, якая мяркуецца, што будзе народам. Надзвычайна сялянства. Фальклор, яго мову, звычаі, вопратку, ну ўсё, вывучэнне групы. І потым з'яўляецца група нацыянальнай інтэлігенцыі, якая пераходзіць да фазы Б, czyli нацыянальнай агітацыі, пераканаць сяброў гэтай супольнасці, што яны народ. Так от, у нас гэтым праблема была, я пра гэта гаварыў, за надзвычай неспрыяльных умоваў, прычым ва ўсіх аспектах. Гэта і камунікацыя грамадская. Значыць, кар'еру не маглі рабіць беларусы, не адмаўляючыся ад сваёй Так. тоеснасці, сяляне і так далей. Гэта камунікацыя і такая звычайная камунікацыя, краіна, фабрыкі, заводы, рухі насельніцтва, масавай арганізацыі, гэтага не было. Гэта і палітычныя ўмовы, прыгон найдаўжэй у Расіі быў. Гэта адсутнасць культурнага пімонта, так далей, так далей, так далей. І таму вот эта фаза Б у беларусаў, пачатак сапраўднай нацыянальнай агітацыі, спазнілася. На стагоддзе нават параўнанні з чэхамі. Я гаварыў, чэхі былі адным з самых адукаваных народаў у Еўропе, іх былі вясковыя чэшскія школы, пераважна не толькі вясковыя. Ці ў нас эта фаза пачалася рэальна толькі пасля 1905 года, Ну, пасля царскага маніфеста Поздно. Мікалая II, 17 кастрычніка 1905 года, калі напалоханы цар, напалоханыя міністры гэтым всеагульным рухам забастовачным, стачкай забаставала па ўсей Расіі, асабліва чыгуначнікі. Паўплывалі, і яны далі свабоду, там слова, друку, сходаў, і, між іншым, была знятая забарона на друкаванне беларускай мове. Ну, і яшчэ таксама іншых мовах у Расійскай імперіі. І гэта дало пачатак. І тут жа пачалі з'яўляцца, вот, мы все гэтага ведаем, это вот наша доля газета, яна існавала. То есть была яшчэ адменена папярэдняя цэнзура. Так. То есть ты выдаеш, цябе ловяць, газету закрываюць, цябе могуць пасадзіць, і сядзеў і рэдактар наша Нівы, і сядзелі наша доля, і канфісковалі наклад, але не было, як раней, папярэдне даеш цэнзару, і тут выбухнула. Фактычна. Вот гэтыя гады, 6-й год, далей да 1915-1914 года, гэта быў перыяд актыўнай беларускай нацыянальнай агітацыі. Сапраўды, гэта быў такі вельмі актыўны перыяд. Адразу пасля маніфеста рух набыў вельмі актыўны характар. Тое, як гэта стагоддзе адштурхнула беларускі нацыянальны рух, звязана толькі з палітычна неспрыяльнай пазіцыяй, не з тым, што не было каму, ці гэта не было важнай ідэі, а толькі з-за палітычнай сітуацыі. Ну так, але часу было занадта мала. Фактычна это было дзесяцігоддзе, нават трохі менш. 1906-1914, ну і палову 15-го года, пакуль немцы не пачалі наступ вялікі на ўсходзе. Было мала 10 гадоў усяго, нават менш, а трэба было хаця бы яшчэ 10 гадоў. І лепш гэта каб было раней, таму што тут наступіла катаклізмы, наступілі пасля гэтых паразаў, пасля першых гадоў святовай вайны, да бальшавіцкі пераварот, который цалкам усё перавярнуў. Вось, і это не ён даў свабоду народам Расіі, наадварот. Ну, это асобная гісторыя. І от, глядзі, это наша Ніва, это выдавецтва в Петербургу, «Загляне сонца нашего конца», выдавецтва «Наша хата», Марціна Кухты ў Вільні, гэта палітычныя партыі першыя, гэта першыя падручнікі, і так далей, так далей, так далей. Вось, ну, наша Ніва выходзіла 4,5 тысячы экземпляраў наклад.
на той час гэта не вельмі немалы наклад. Але кажу, каб яшчэ 10 гадоў, гэта бы агітацыя пусціла б карані. І так яна пусціла, бо вот в 1919 годзе была створана беларуская гімназія ў Вільні, якая кадрыкавала гэтых агітатараў. Ну, потым часы яшчэ змяніліся. Вот адзіная праблема, што было за мала часу. Не паспелі выйграць канкурэнцыю. Бо была канкурэнцыя за беларусаў, за эту супольнасць сялянскую в асноўным, якая мелася стаць беларусамі на думку нацыянальных агітатараў, але былі на яе прэтэнзіі з боку расійскага і з боку польскага. Так. І наколькі я разумею, наша Ніва у гэтым сыграла хіба адну з ключавых роляў. Яны менавіта тыя, хто найбольш паспяхова пераконваў народ, што ён народ. На той час это быў самы дзейсны сродак камунікацыі. Выпісаў газету, атрымаў. Это не было ж тэлевізора, не было радыё, тады яшчэ распаўсюджанага такога. Это быў найлепшы сродак камунікацыі, таму ён меў уплыў. Это былі корэспандэнты, которые пісалі. Это была магчымасць публікацыі для нашых класікаў, для тых паэтаў. Это друкарня, напрыклад, вот взять Кухты. Богданович Максим напісаў перад смерцю пра яе, што ў краіне светлай, дзе я ўміраю, на беразе мора ля сіняй бухты, не самотны, я кніжку маю, друкарні пана Марціна Кухты. Вот яго вянок, адзінае пражыццёвае выданне, вот ён атрымаў паэт тады. Это, конечно, было вельмі важна, але, кажу, зноў жа, было за мала часу. Каб яшчэ школьніцтва развілося актыўна, каб это ж трэба кадры, трэба высілкі, трэба фінансы. Вось і былі людзі, і багатыя людзі, которые падтрымлівалі беларускі рух у тыя часы. Это вот і Ваніловіч, это Скірмунд, это Магдалена Радзівіл. У тыя часы яны падтрымлівалі беларускі рух. Ну, кажу, мала часу. Агітатары былі хорошыя. Так, і сапраўды, гэты выбух, які здарыўся, вся наша класіка выйшла адтуль з гэтага вельмі маленькага перыяда, такога плённага. Але сапраўды малога. Таму што патэнцыял народа быў вялікі. Вось, я табе казаў мінулы раз, што і носьбітаў было шмат. Так. Гэтага народа. Весь Віленскі край гаварыў па-беларуску, і палова Смаленская края гаварыла па-беларуску. И Бранскі край говорил по-беларуску. То есть этнічная тэрыторыя Беларусі, которая довольно докладно была акрэсленая Карскім. Ну, 2 раза большая за тэрыторыю сучаснай Беларусі. А калі больш пра гэтую канкурэнцыю паміж агітатараў, так? Гэта адбывалася барацьба за гэтых носьбітаў, так? За гэтую супольнасць. Паміж Расіяй, Польшай і тымі, хто агітаваў народ у перакананні тым, што яны беларусы. З аднаго боку, гэта Расія, так? Гэта так званы заходні русізм. Пра што гэта? Ну, фінансаваны добра, і дзяржавай фінансаваны, і расейцамі фінансаваны прыватна. Гэта заходні русізм, это такая з'ява ідэалагічная, якая сцвярджае, што Беларусь не з'яўляецца самастойнай ні ў якім разе, за ўключэннем нейкай адметнасці рэгіянальнай, этнічнай, што гэта частка расійскай прасторы. Вось, а частка расійскай прасторы, дзе ёсць пэўныя адметнасці гісторыі, мовы, пэўны дыялект, так званы беларускі, але заходні русізм гэта ідэалогія, якая прывязвае Беларусь да Расіі. То мы заўсёды павінны быць з Расіяй. Але не толькі Расія, і Польша таксама, польскі рух таксама змагаўся за гэтых сялянаў, беларусаў. Я нават прыгатаваў вельмі мою паважаную, шанаваную п'есу, каб табе зацытаваць, это уже будзем, можа, яшчэ раз будзем цытаваць, адносіцца да агітацыі нацыянальнай. Это п'еса Янкі Купалы, знакамітая тутэйшыя. Геніальна на ўсё это схапіў. Я тебе зачитаю, там 2 персонажа есть, зацитую. Это заходні вучоны і усходні вучоны, якія класіфікуюць Янку Здольніка, это настаўніка беларускага нацыянальнага агітатара. Вот заходні вучоны, записваючы нататкі голасна. Януш Здольніцкі, незаводні тип сходньо-красового поляка,
z niemalą dozą krwi poznańsko-góralskiej. Ludność obecnie rozkrzywia się na dwie gałęzie rodowe, plemion Białorusinów i plemion też Białorusinów z pochodzenia renegatów i degeneratów. Mowa ojczysta, ogólnopolska, niezwyczajnie udoskonalona, jeno z wielką domieszką niezrozumiałych słów. I tu występuje przeciwległy uczony, wschodni uczony, tak samo zapisуючи перемешку zachodnim uczonym. Иоанн Здольников, истинно русский тип северо-западной области, безусловно, с примесью монгольско-финской крови. Народность ныне распадается на две родовые ветви – племя белорусы и племя тоже белорусы, исходящие от ренегатов и дегенератов. Родной язык общерусский, великолепно усовершенствованный, но с большой примесью непонятных слов. Вот это вот вельми гениально, вот это схоплено, вось. Так. Але все равно на базе этого учения массы здобытого апрацаванага матэрыялу, тым ліку аналітычнага, навуковага, узнікаюць людзі, групы, часта за межамі, напрыклад, у сталіцы імперії Санкт-Петербургу, вот, и которые начинают говорить, что мы белорусы, мы особенный народ. И что цікаво, вот эти группки, они, звичайно, збиралися по принципу релігійному. Эти группки. Вот. Але католики называли эту родиму краину Литвой, а православные называли Беларусью. Ну и вот это такая вот окрещение, коли Беларусь стане Беларусью канчаткова было. То самое, как в Украине. У конце 19-го, початку 20-го стагоддзя збіраліся спецыяльна лідары двух галінаў украінскага руху. З Киева, з Расійскай імперіі, і з Галіцыі, заходняй Украіны. Там рух называўся ў заходняй Украіне русінскі, тут называўся Расійскай імперіі украінскі. Вот яны збіраліся, дамаўляліся, як будзем народ наш называць. Ну і врэшце вырашылі, будзем звацца украінцамі. То есть это нема розніцы вялікай, вот гавораць, вот, давай паменім назву зменім з Беларусі на Літву, і карабель паплыве горда і далёка. Ніфіга. Не важно, як называецца нацыянальны праект, важна, якое яго напаўненне. На то можна шмат прыкладаў. Так. У выніку той цытата з тутэйшых, яна насамрэч проста яшчэ раз падкрэслівае, наколькі для нас, для беларусаў, галоўным такім фактарам станаўлення нацыі, народа з'яўляецца мова. Таму што пакуль яна не з'яўляецца для нас каштоўнасцю, ёсць з аднаго, з другога боку той, хто скажа, што мы используем много непонятных просто слов. Ведаеш, мова для всіх была. Это вельмі характерна рыса, што вот ад канца часу нацыянальнай агітацыі галоўным крытэрыем прыналежнасці да пэўнай групы была мова. Наступны контур рух — гэта краёвасць, так? Ці краёўцы? Ну, я б не сказаў бы, што контур рух — это такі рух, які імкнуўся ўсё гэта аб'яднаць. Вельмі цікавая ідэя, пра яе вельмі добра напісаў наш сябра прафесор Лесь Палянчук. У манаграфіі цэлы ёсць пра тых краёўцаў. Это прыгожая ідэя, якая прадугледжвала такую двухузроўневую ступень нацыянальнай свядомасці і прыналежнасці там да беларускага народа, польскага, украінскага, літувійскага, расійскага, але адначасова свядомасць грамадзяніна краю. Край, разумеўся, это было Вялікае княства літоўскае. Ну, в асноўным гэта пасля Люблінскай уніі, гэта в асноўным Беларусь і Літва. Што мы можам арганізаваць жыццё, арганізаваць дэмакратычны лад, свабоду у межах гэтага краю, не вступаючы нацыянальнай супярэчнасці. Прыгожая такая ідэя федэрацыі. Ну, па сутнасці, гэта вельмі падобна да таго, што сапраўды было ў Вялікім княстве літоўскім, толькі без дэмакратыі. Ну, вот можна ў пэўным сэнсе параўнаць. Так, это адзінае, што гэтая ідэя краёвая, яна не вытрымала канкурэнцыі з нацыянальнымі ідэямі, з нацыянальнымі рухамі, з нацыяналізмамі. Настолько ўжо былі разагнаныя тады, кожны за сваё, кожны настроены супраць іншых, што гэта вот аб'яднанне аказалася проста немагчымае, і яны былі вымушаны выбіраць паміж гэтымі, як кажуць, нацыянальнымі кватэрамі. Вот цікавы лёс сям'і Івановскіх.
два палякі, адзін літувіс, адзін беларус, Вацлаў Івановскі. Родныя браты разышліся па розных нацыях. Ну і лёс розны. Там кар'еры добрыя ў Польшы, кар'ера добрая ў Літуве і смерць у Беларусі, часы нямецкай акупацыі ў Вацлава Івановскага. А ці думаеш, што гэта добра, што гэтая краёвасць не вытрымала гэтай канкурэнцыі? Ці гэта сапраўды быў нейкі такі патэнцыйна добры, ці гэта сапраўды была патэнцыйна добрая ідэя? Цяжка гэта ацэньваць. Я думаю, што гэта можна параўнаць як еўрапейскую інтэграцыю, еўразвяз. Але тут свабодныя краіны, асобныя народы. Я не уяўляю, як тады можна было бы збудаваць гэта сужыццё, атачэнне варожак нацыяналізму. Проста эта ідэя, я лічу, была утапічная. Для таго часу, напэўна. Так, што было б, калі было, это марнасць. Конечно, ідэале прыгожа было б, каб все разам жылі в адной краіне, былі грамадзянамі Вялікае княства ці Літвы, Вялікай Літвы, як бы это назвалі, гэта утварэнне, і адначасова былі б палякамі, беларусамі, літувісамі, але добра выказаўся Крыштаф Занусі, вядомы рэжысёр, і ён сказаў адной кароткай фразай сутнасць: культуры не супрацоўнічаюць, яны канкуруюць. Так, ну, я думаю, Занусі ў гэтай справе мае рацыю. Я узгадваю калісьці, як была на спатканні з ім на паказе яго фільма і пасля размова. І на гэтай размове удзельнічала многа маладых беларусаў, і як ён з цікавасцю нас слухаў і сам прызнаўся, што яму вельмі цікава слухаць думкі беларусаў, таму што ён сам спрабуе вызначыць для сябе, наколькі многа ў нас падобнага з палякамі, ці больш падобнага, ці больш не. Цікавы чалавек. Светлы чалавек, вельмі зачлівы чалавек, так сказать, не хворы на эту бацылу нацыяналізма. На жаль, у мяне не было магчымасці, не было выпадку з ім пакантактаваць. Я быў бы, конечно, шчаслівы, каб хаця б яго паслухаць. Нацыянальная ідэя беларускасці, тое, што рабіла наша Ніва, і гэта такая яшчэ адна канкурэнцыя галоўная для заходнерусізма і краёвасці. Ці гэтая ідэя ў выніку стала паспяховай? Тут нацыянальную агітацыю затрымала Першая световая вайна. Асабліва это нямецкі наступ. Першае, у часы вайны больш становяцца жорсткія ўмовы. Вводзіцца ваенная цэнзура, кантроль і так далей. Па-другое, вялікі нямецкі наступ в 1915 годзе прывёў да таго, што значная частка Беларусі была занята нямецкімі войскамі, і там, на тэрыторыі акупаванай немцамі, якраз на дзіва быў усплёск гэтага беларускага руху, таму што немцы яны не падтрымлівалі, не давалі магчымасці стварыць нейкія арганізацыі палітычныя, не кажучы ўжо пра дзяржаву, але не перашкаджалі займацца асветніцкай і гаспадарчай дзейнасцю. Немцы там вельмі прадумана вялі ўсходнюю палітыку. Тады якраз з'явілася ў часы этой вайны Першай световай такое паняцце, як Міттель-Еўропа, сярэдняя Еўропа. Калі яны ўжо зразумелі, што рэсурсаў не хапае ў немцаў, каб супрацьстаяць цэлай антанце, іх з'явілася такая ідэя стварыць шэраг сатэлітарных дзяржаў пад сваёй эгідай, каб яны дапамаглі рэсурсамі найперш людскімі змагацца з антантай. І менавіта для гэтага яны не супрацьстаялі асвеце беларускай. Так, то есть яны пачатку не дазвалялі яны гэтыя чыста палітычнаму выбуху, таму што баяліся за страту кантролю ўлады, але не перашкаджалі дзейнасці, я кажу, культурніцкай і асветніцкай. Больш яны падтрымлівалі літувісаў. І яны таксама ў умовах нямецкіх прысутнасці аб'явілі стварэнне незалежнай літувіцкай рэспублікі, і нават іх быў такі праект зрабіць
германскага імператара або ягонага сына каралём незалежнай дзяржавы Літува з імем Міндоўг II. Некалькі месяцаў такі праект існаваў стварыць каралеўства, но потым не атрымалася, таму што у выніку бальшавіцкага пераварот, спачатку лютаўскай рэвалюцыі ў Расіі, это ідэя па боку Антанты стварыць на месцы разваленых імперій расійскай, ну, спачатку нямецкай, аўстрыйскай, аўстра-венгерскай імперіі стварыць незалежныя дзяржавы каралеўствы, яна саступіла месца рэспубліканскай ідэі. Это уже асобна такая гаворка, але на тэрыторыі, занятай нямецкімі войскамі ў Першую световую вайну, дзейнічала некалькі сотняў беларускіх школ. Ахвярна там працавалі, у прыватнасці Лайза Пашкевіч, цётка, якая, дарэчы, памерла, таму што дапамагала хворым у шпіталі, Так. заразілася на тыф і памерла. Пахавана там пад Астраной, а не так давно было на яе магіле. Дарэчы, школа, которая носіць імя расійскамоўнае в Астране. Уяўляеш сабе? Кожны аспект нацыянальнай агітацыі, руха, як толькі малейшыя умовы ствараюцца, адбываецца выбух. Таму што ўсё гатова толькі для таго, каб дзейнічаць. Толькі з'являецца магчымасць адкрываць беларускія школы, адразу іх з'яўляецца сотня. Есть такая. Сапраўды магчымасцяў было многа, менавіта як бы людскіх магчымасцяў для таго, каб гэты рух накіраваць у такой же вялікі лакаматыў і з гэтым працаваць. Але вось час зусім нам не спрыяе. Такая закономернасць, што вельмі мала было перыядаў у 20 стагоддзі спрыяння беларускасці. Это вот беларусізацыя, про которую будем зараз гаварыць, бальшавіцкая. Гэта пасля Другой световой вайны у рэзервацыі існавання беларускай культуры, которая вот дапамагло з'явіцца цэлай плядзе, напрыклад, вялікіх пісьменнікаў у нас. Это по той прычыне, што існавала народная база сялянства, которая гаварыла па-беларуску народная мова. Потым у 91 годзе пасля развалу Савецкага Саюза некалькі гадоў вот я ўдзельнічаў этой беларусізацыі вышэйшай адукацыі до 95 года была некалькі сколько ўсяго з'явілася. Вось. Але заўсёды бракавала часу, каб эту фазу перавесці у масавы рух, у фазу С. І моцна зашкодзіла в этой справе все-таки, я лічу, это бальшавіцкая справа, бальшавіцкі пераварот. І дзейнасць сама этой бальшавіцкай партыі, таму што яна радыкалізавала значную частку тых беларускіх дзеячоў. Бальшавіцкая партыя дзейнічала вельмі папулісткі, гаварыла тое, кідала лозунгі такія, якія б спадабаліся масам. Мир народам, война дворца. Фабрики заводам, земля крестьянам. Мир без аннексий и контрибуций. Лозунг поражения своего правительства в империалистической войне. Люди, стаміўшыся этими 3 годами крывавой бойни, на гэтыя лозунги поддаваліся. И вот это привело до радикализации частки значной белорусского руху и отштурхнуло вот их богатых, адукаваных людей, которые хотели быть белорусами. Магіловіча, и Скірмунта, и іншых. И врэшце рэшт апынуліся у Польшы, потому что их просто бы забили. Вон Скірмут, Роман Скірмут в 39 годзе, калі прыйшлі зноў бальшавікі, не выехаў, спадзяваўся, што ніхто яму нічого не зробіць, а людям толькі добро рабіў. Яго забілі прямо там у лесе, недалёка ад места, дзе ён жыў. Вось. І гэта вот таксама яшчэ пашло на шкоду. Былі моманты, калі бальшавікі выкарыстоўвалі гэтае нацыянальнае пачуццё, моцнае нацыянальнае пачуццё, гэта вот перыяд беларусізацыі, каранізацыі, это па ўсей савецкай Расіі гэта праводзілася. Вот. Але я хочу сказаць одну рэч хочу сказаць пра гэты нацыянальны рух, што падыход да незалежнай дзяржавы, да ідэі незалежнай дзяржавы, ён быў не такі хуткі і просты не толькі ў беларусаў, а ў іншых нацыянальных рухаў. Напрыклад, такі моцны нацыянальны рух, як польскі. На пачатку той Першай световай вайны там
ніхто не казаў пра незалежную польскую дзяржаву, ні Пілсудскі, ні Дмоўскі з гэтых нацыянальных дэмакратаў. Пілсудскі дапускаў паразу Расіі, а потым паразу Аўстра-Венгрыі і Германіі і звязаў свае лёсы з найбольш ліберальнай дзяржавай у нацыянальных адносінах Аўстра-Венгрыі. Там ён свае войскі там ствараў. Дмоўскі на пачатку вайны лічыў, што усе славяне, што Польша будзе аб'яднаная пад берлам царскага арла. І толькі пасля той рэвалюцыі уже, так сказать, кінуў гэту ідэю, паехаў ва Францыю рабіць польскую справу. І толькі бліжэй да канца Першай световай вайны загаварылі пра цалкам незалежную польскую дзяржаву, уяўляеш? А ў нас загаварылі толькі пасля таго, як бальшавікі разагналі першы ўсебеларускі з'езд. Бо да гэтага на тым з'ездзе там вельмі ж мала было прыхільнікаў менавіта незалежнай Беларусі. Хацелі мець культурную, адміністрацыйную аўтаномію ў складзе дэмакратычнай Расіі. Толькі потым уже ў падполлі это выканаўчы сакратарыят Рады ўсебеларускага з'езда прыняў рашэнне аб дэкларацыі незалежнасці, это ўстаўныя граматы Беларускай Народнай Рэспублікі. Вось. І, дарэчы, это вельмі важны быў эпізод, хаця не было яшчэ ў нас масавага руху, я казаў па прычынах якія, але тое, што нацыянальныя дзеячы дэкларавалі незалежную дзяржаву, а потым яшчэ былі людзі, десяткі тысяч людзей, которые за эту дзяржаву ваявалі, вот на радзіме нашай мамы на Случчыне. Так. Слуцкі збройны чын. Янік давно уже, гадоў 20 назад, дыскутаваў з прафесарам Александровичам, Станіславам Александровичам з універсітэта Мікалая Каперніка ў Торні, ён быў маім апанентам на абароне доктарскай дысертацыі. Я гаварыў вот пра складанасці нацыябудаўніцтва, пераходу беларускага руху ў такую непазбежную, незваротную фазу. Он гаворыць: «Пане прафесорже, 25 сакавіка 1918 года беларусы аб'явілі стварэнне дзяржавы. Все, это акт народзінаў беларускай нацыі. Все, это калі Значыць, это ёсць пераход у гэтую трэцюю фазу. Калі даспелі да таго, што дэкларуюць уласную дзяржаву, значит, нацыя нарадзілася. Так, і мы абвесцілі сваю дзяржаву. Так, 25 сакавіка 1918 года, БНР. Але што стаяла на перашкодзе таго, каб мы маглі яе абараніць і захаваць? Ну так, 25 сакавіка 1918 года дэклараваная Беларуская Народная Рэспубліка, але асноўная праблема была тым, каб яе абараніць. Як сказаў Юзеф Пілсудскі, цяпер справу вырашае колькасць дывізій. У палякаў было шмат дывізій, у нас было мала вельмі дывізій, у Чырвонай арміі была шматмільённая, таму што паабяцалі бальшавікі сялянам расійскім зямлю бесплатна адабраць ад памешчыкаў без выкупа, і яны не супраціўляліся актыўна мабілізацыі, ваявалі. Вот гэта праблема, што не змаглі збройнай сілай абараніць, таму што не было масавага руху, таму што многія сяляне на то купіліся, што бесплатна трымаюць зямлю. Вот, то есть падтрымка не была такой масавай гэтых беларускіх нацыянальных дзеячаў, і таму нашы лёсы вырашалі без нас. Это вот Рыжскі мір, напрыклад. Але само стварэнне Беларускай Народнай Рэспублікі, сам факт дэкларацыі нацыянальнай дзяржавы прымусіў расійскіх бальшавікоў зрабіць ход у адказ. Яны стварылі БССР. Ну то явно это была буферная дзяржава, якім сэнсе буферная. Калі давядзецца саступаць тэрыторыю Польшы, то не аддаюць тэрыторыю непасрэдна Расіі, аддаюць некую там дзяржаву. Это як на далёкім усходзе з Японіяй. То есть, значыць, гэта ўжо не аддаюць частку Расіі, северо-западны край. Так. А гэта ўжо БССР. І менавіта абвяшчэнне БНР дала гэтаму магчымасць того, што гэта ўжо не забыты северо-западны край. Піку БНР таксама створана. І вот для того, каб мець буферную дзяржаву, гэта таксама, як бальшавікі стварылі далёка-ўсходнюю рэспубліку, каб Японіі там аддаваць яе
потым яе ліквідавалі. Тое саме планавалі зрабіць з Беларусю. Вось. І калі дзялілі тэрыторыі, праводзілі мяжу паміж незалежнай уже польскай дзяржавай і савецкай Расіяй, у Рызе то туды нават не запрасілі дэлегацыю БССР гэтае. БССР это была вельмі невялікая рэспубліка, была запрошана дэлегацыя украінскай савецкай сацыялістычнай рэспублікі. БССР не запрасілі і не запрасілі БНР. Ну, стараліся як маглі. БНР і нашыя дзеячы, яны на парыжскую канферэнцыю мірную пасля вайны там карту высылалі, делегацыю высылалі, шукалі, дзе маглі грошы, каб эту справу беларускую прасоўваць. Яны пашпарты выдавалі, і пашпарты прызнаваліся. То есть все, што маглі. Але па прычыне менавіта недахопу войска былі падзеленыя. І вот урад БНР эміграваў, і стварылася БССР, хаця вот это мясцовыя, асабліва бальшавікі, вот той же самы Мяснікян, Мяснікоў, который быў галоўным бальшавіком на этом заходнім фронте, катэгарычна быў супраць любой беларускай дзяржаўнасці, а сёння в Мінску маем і вуліцу Мяснікова, і памятная дошка этого Мяснікова. Это вот я называю праява сіндрома халопа. Калі нехта б'е сабаку ці халопа ботам, а той бот цалуе. І бальшавікі, ўрэшце рэшт, калі зразумелі, што гэта іх эта палітыка жорсткага военного камунізма, рэквізіцыя можа прывесці да ўсеагульнага выбуху, яны ўвялі НЭП. Яны пачалі зайграваць часова з нацыянальнымі рухамі, нацыянальнымі рэспублікамі і правялі так званую беларусізацыю і каранізацыю. Это не толькі в Беларусі нацыяналізацыю такую не праводзілі, але в іншых рэспубліках. Каранізацыя — это значыць прызначэнне на пасады мясцовых кадраў, а беларусізацыя — гэта перавод грамадскага жыцця, не толькі грамадскага, эканамічнага, вайсковага жыцця ва ўсіх сферах на беларускую мову. І гэта заняло каля 4 гадоў усяго. Але далёкі выбух, колькі з'явілася маладых літаратараў, колькі з'явілася кадраў з вёскі. Вёска магутная, мільённая, маладыя, здаровыя людзі, уже свабодныя, которые нарадзіліся свабоднымі, не ў прыгоне, прагныя навукі, яны рванулі это ўсё. Частка дзеячоў з эміграцыі беларускіх, пабачыўшы на такія поспехі, прыехала, вярнулася в Беларусь савецкую, сказалі, што мы ведаем, верым то, што все гэтыя мары нацыянальныя беларускага народа будуць рэалізаваныя в савецкай Беларусі. Потым аказалася, што это все вялікі падман. Так. Калі пачаліся все тых людзей, которые поверылі, которые высунуліся, это сяляне, которые атрымалі зямлю і рвалі жылы на той зямлі, каб яна давала ураджай, каб что-то зрабіць, каб зарабіць копейку. Яны былі все рэпрэсаваныя, знішчаныя фізічна, высланыя. Вось потым яшчэ Другая световая вайна, это партызаншчына, гэтая лінії фронта, которые туды-сюды перакачваліся по тэрыторыі Беларусі, это жорсткая акупацыйная палітыка нямецкая. Это прывяло да трагедыі. І вот самая вялікая трагедыя у найноўшай беларускай гісторыі — гэта вынішчэнне каля сотні тысяч беларускай нацыянальнай інтэлігенцыі. Это маладой інтэлігенцыі, которая народных нетраў вырасла імгненна, як бамбук на далёкім усходзе, расце вельмі хутка. Яна была это вынішчаная. І вось гэтая трагедыя, ці вынішчана фізічна сталінскімі катамі, ці загінула на фронтах Другой световой вайны, в умовах акупацыі і так далей. Але вот это вот самая вялікая страта, каб гэта людзі былі жывыя, былі на свабодзе, то яны б запомнілі б все структуры грамадскія краіны. Это настаўнікі, гэта выкладчыкі ВНО, гэта інжынеры, дзе хочаш, это навукоўцы. Вот этот рух, который выбухнул, это нацыянальнае жыццё, оно просто было подсечено сякерай. Ну так, потому что тое, што ты гаворыш пра тое, якая вялікая страта для нас была гэта вынішчэнне гэтай інтэлігенцыі, тому што гэта вось тыя 2-3 першых пакаленні пасля распрыгоньвання сялянства, якія выраслі ўжо вольнымі людзьмі. Вось гэта першае тое, што так трэба было, і тое, што так
моцна і так спазнілася. І гэта тыя людзі, якія толькі па мінімальных паляпшэннях умоваў рабілі сапраўдны выбух проста ў нацыянальным развіцці і культуры і агітацыі, яны проста як самыя высокія дрэвы ў полі былі першыя высечаныя. Я нават вспомню, ты пачала гаварыць, у нас быў такі цікавы настаўнік у школе нашай лопачанскай. Ён быў там адзіным каталіком, звалі яго Фома Адольфович, Залеўскі яго звалі. Ён нам пастаянна паўтараў. Ён выкладчык быў працы, але і другія, бывала, прадметы вёў, таму што не хапала настаўнікаў. Не лезьце наперад, будуць біць па носе. Не адставайце, будуць біць па срацы. Будьце пасярэдзіне, будьце як усе. І так ён рэгулярна паўтараў. Ну, канешне, я яго, дзякуй Богу, не паслухаў. Але гэта зразумела, адкуль гэта ідзе, які гэта механізм абароны і выжывання. І, магчыма, дзякуючы менавіта такому механізму, мы і дажылі да сёння і яшчэ размаўляем пра беларускую ідэю і што ад яе засталося. Таму што ў такія складаныя часы трэба было вучыцца, як выжываць. Калі абагульняць гэты перыяд, першую палову 20-го стагоддзя, то зноў жа пры тых усплёсках 1906-1915, потым пачаўся ў 17-м годзе, асабліва сярод салдатаў і сярод усёй Беларусі. Потым это беларусізацыя 1924-1929 год. І, рэшце-рэшт, вынішчэнне эліты, інтэлігенцыі. Гэта, канешне, вельмі моцна падкасіла. І пасля Другой световай вайны зноў з'явіліся новыя умовы, якія зноў перашкодзілі беларускаму нацыянальнаму руху вайсці ў фазу С, стаць незваротна масавым. Дзякуем за ваше праслухоўванне, шэры, каментары, лайкі. Нам сапраўды гэта вельмі важна і прыемна чуць фідбэк ад вас. З важных і, спадзяюся, цікавых навінаў хачу расказаць аб працы над нашым эксклюзіўным кантэнтам. Ён неўзабаве будзе даступны па платнай падпісцы. Усю інфармацыю мы размясцім на нашых сацыяльных сетках. Таму абавязкова падпісвайцеся на наш TikTok, наш Instagram, знойдзеце спасылкі на іх у апісанні пад падкастам. Калі вы маеце пажаданні ці ідэі таго, што б вы хацелі бачыць у дадатковым эксклюзіўным кантэнце, то смела пішыце нам у соцсетках. Таксама ў апісанні пакідаем адрас email. Падкрэслю, што гэты эксклюзіўны матэрыял будзе дадатковым, а вы надалей зможаце слухаць новыя эпізоды «Без доктара навук не разабрацца» на ўсіх платформах, ці вы любіце свае падкасты. Я тады выключаю. Так, я таксама выключаю.